Роўнасць і братэрства толькі ў турме. У Расіі затрымалі яшчэ аднаго кіраўніка з міністэрства абароны. Ціханаўская павіншавала беларусаў з радаўніцай, а Лукашенка не. Сумная гадавіна рэферэндуму. Ці зробіць высновы ў Беларусі? У школе інжынер краў куранят. Более полугода систематически совершал хищение в специфабрике цыплят бройлеров. Міліцыянты знішчылі міні-завод. Новая тара для пива. Пиво, закатанное в банке. У расійскім Іванове забаранілі мацюкацца. Вітаем вас, сябры, у нас чарговы выпуск навін. Пра некаторыя цікавыя падзеі ўжо зараз. Заставайцеся з намі. Падобна, што сустракацца з Лукашэнкам ды шляцца з ім па заўголлях для высокіх расійскіх чыноў можа стаць дурной прыкметай. Не паспеў Лукашенко вярнуцца з Масквы, каб перадаць прывітанне ад Шайгу свайму сакратару бяспекі Вальфовічу, як той жа Шайгу таксама стаў сакратаром Савету бяспекі, толькі расійска. Так што пасады ў іх цяпер аднолькавыя. Тое, што Шайгу з міністра стаў сакратаром Савету бяспекі, нагадвае тое, як у ранейшыя часы старшыню калгаса, які не па рангу ўкраў ці нечым іншым не дагадзіў начальству, перасаджвалі ў крэсла старшыні сельсавету. Пасада нібы фармальна і вышэйшая, але ўкрасці няма чаго. А зараз гэты досвед перакачаваў у самыя высокія кабінеты, як у Мінску, так і ў Маскве. Але Сяргея Шайгу пакуль пранесла, чаго не скажаш пра некаторых ягоных падначаленых. Напрыклад, ягоннага намесніка Цімура Іванова арыштавалі яшчэ 24 красавіка. Двое іншых намеснікаў звольніліся самі. А зараз арыштавалі начальніка ўпраўлення кадрамі расійскага міністэрства абароны Юрыя Кузняцова. Афіцыйна затрыманы за хабар. Але ж хто яго не бярэ, тым больш у Расіі. Але медыа пішуць, што Кузняцоў быў адказны за захоўванне дзяржаўнай таямніцы. Відаць, дрэнна ахоўваў. Яму пугайдараўска мальчышак і бальчыша павучыцца. А Кузняцоў, як той мальчыш-плахіш, прадаўся клятым буржуінам. Я памятаю, што ў дзяцінстве колькі разоў глядзеў гэты фільм «Казку», які быў зняты ў далёкім 1964 годзе. А не так даўно даведаўся, што Сяргей Астапенка, які сыграў ролю мальчышак і бальчыша, пасля эміграваў у ЗША. А вось Юры Кузняцову так не пашанцавала, і ён адправіцца ў турму, куды ўжо 2 гады адпраўляюць усіх, хто дрэнна выказваецца пра расійскую армію. Гэта і маладыя дзяўчаты, і нават школьнікі. Зараз яны могуць недзе ў турме перасячыся з былымі вышэйшымі армейскімі чынамі. Таму для гэтага выпадку амаль падыходзіць лозунг вялікай французскай рэвалюцыі «Свабода, роўнасць, братэрства». Свабоды, вядома, ў турме няшмат, а вось роўнасць і братэрства будзе забяспечана. Можа, за гэта, адсвяткаваўшы дзень перамогі да свята сваіх сімвалаў, Лукашенка затаіўся ў сваім палацы. Нават з радаўніцай беларусаў не павіншаваў. Хаця за дзень да радаўніцы, яшчэ 13 траўня, на яго афіцыйным сайце з'явілася віншаванне народу Ізраілю з днём незалежнасці, які ў Ізраілі адзначаецца 14 траўня. У той жа дзень, калі ў Беларусі ў гэтым годзе адзначалі дзень памяці продкаў. Вось так, і з Іранам сябруе, і пра Ізраіль не забываецца. Затое з радаўніцай беларусаў павіншавала Святлана Ціханаўская. Не ўсе сёння маюць магчымасць пайсці на могілкі да родных ды блізкіх. Гэта вельмі балюча, бо рэжым намагаецца адняць у нас нават магчымасць трымацца за карані. Мы не можам прыбрацца на могілках, прынесці кветкі, дакрануцца да крыжоў. Але нягледзячы на складанасці, сваё неба мы носім з сабою, а родных людзей трымаем у сэрцы. Здолеем і гэта, напісала Святлана Ціханаўская. Сапраўды здолеем. Нагадаем, што радаўніца – гэта дзень успаміну памерлых продкаў ва ўсходніх славян. Праваслаўная царква і беларуская грэка-каталіцкая царква ўключылі радаўніцу ў свой культ. Адзначаецца радаўніца ў аўторак, на 9-й дзень пасля праваслаўнага Вялікадня. І яшчэ адна сумная гадавіна была для беларусаў 14 траўня. 29 гадоў таму, 14 траўня 1995 года Лукашенко правёў свой першы рэферэндум, праз які змяніў дзяржаўную сімволіку краіны. Тады ж беларуская мова згубіла статус адзінай дзяржаўнай. Статус дзяржаўнай атрымала тады і расійская мова. Нібыта мовы атрымалі роўны статус, але на практыцы гэта адзначала зусім іншае, а менавіта татальную русіфікацыю, якая пасля 2020 года перарасла ў агрэсіўную.
Як адзначыў намеснік старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Сергей Навумчык, які ў тыя часы быў дэпутатам Верхоўнага Савету 12 склікання, Беларусь на пачатку 90-х гадоў знаходзілася ў роўных умовах са сваімі суседзямі, а па некаторых нават апярэджвала іх. Гэтымі умовамі былі кампактная тэрыторыя, унікальнае геапалітычнае становішча, высокаадукаванае насельніцтва, развітая сельская гаспадарка, канцэнтрацыя навукаёмістай вытворчасці, адказнае стаўленне беларусаў да працы, адсутнасць міжнацыянальных і міжканфесійных канфліктаў. Беларусы адставалі ад суседзяў толькі па адным, па ўзроўню нацыянальнай свядомасці. Але менавіта гэта і сыграла сваю ролю ў 1994 годзе, калі краіна абірала свайго першага прэзідэнта, які пакуль стаўся і апошнім. І дзе цяпер тыя суседзі, тая ж Польшча, Латвія, Літва, а дзе мы? А кажуць, мова нічога не вырашае. Якраз добры прыклад, каб зрабіць высновы з гэтага ўроку гісторыі. Пакуль адзін ураджэнец Шклоўшчыны прабраўся ва ўладу і абкрадае будучыню свайго народу, іншы жыхар Шклова вырашыў, а чым ён горшы. І хаця ў яго не было такіх магчымасцей, як у свайго знакамітага земляка, ён вырашыў, як кажуць, карыстацца тым, што пад рукою, і не шукаць сабе інша. А пад рукою яго былі кураняты, бо працаваў той мужык інжынерам на тушкафабрыцы. Вось і вырашыў ён падзарабіць. Ён краў куранят і перапрадаваў іх у фермерскую гаспадарку ў суседняй Гомельскай вобласці. Але, кажуць, да пары з бан ваду носіць. Ім зацікавіліся лукашэнкаўскія органы. В Шклове инженер сельхозпредприятия, злоупотребляя служебными полномочиями, имея доступ в цех инкубации, более полугода систематически совершал хищение специфабрики цыплят бройлеров. В дальнейшем он продавал их частному фермерскому хозяйству в Гомельской области. Таким образом, за несколько месяцев он похитил более 18 тысяч цыплят, причинив ущерб предприятию на сумму около 15 тысяч рублей. Такім чынам, акрамя таго, што мужыку налічылі страты ў суме 15 тысяч рублёў, яму яшчэ пагражае да 10 гадоў зняволення. Атрымалася амаль як у дзіцячым вершыку. Божа ж наш, інжынер наш, курэй краў, мех клаў, мех прырваўся, інжынер папаўся. Папаўся іншы жыхар Беларусі, толькі ўжо на захадзе краіны. Ён, праўда, курэй не краў, у мех не клаў, а зерня браў і гарэлку гнаў. І калі ў Шклове это быў інжынер, то ў Поразава на Гарадзеншчыне это быў аграном. Відаць, натхніўся ён у свой час вядомай песняй Александра Саладухі. Давай поднимемся, защитников полей. І як спявае далей Саладуха, каб каласіўся ўраджай і каб не быў халодны май. Столькі добрых тостаў прапаноўвае ў песні Саладуха. Дзе ж ты на ўсе гарэлкі набярэшся? Нават з аграномскай зарплатай. І вырашыў мужик выгнаць сваёй родненькай, соладу, зерня з той каласістай нівы, пра якую так хораша спявае Саладуха. Але і тут пашкодзілі чалавечаму імкненню да высокага мастацтва лукашэнкаўскія міліцыянты. Знішчылі найбольш за 2 тоны брагі, забралі апарат, мужик нават выгнаць гарэлкі не паспеў. Вось жа гады. Відаць, ці не падзяліўся з кім трэба? А мойкая канкурэнцыя між сілавікамі? Можа, хоць не пасадзяць чалавека? Можа, таму і выдаўся той май халодны? А чомаецца ён, а потым новы апарат сабе зробіць, выганіць гарэліцы ды праспявае. Самагоначку мы гонім, самагоначку мы п'ём, апараты забіраюць, а мы новыя куём. Вось не паспеў мужик выгнаць гарэлкі ды разліць яе па слоіках. Але гэта зрабілі беларускія півавары. Такое піва ўжо ёсць у крамах Беларусі. Вау, что тут? Пиво, закатанное в банке. А есть вот такое пиво в банке. И вот такое. Цены в белорусских рублях. Здесь шишками. Як вам такая тара? Можа і лепш? Адчыніш слоік і адразу ў руках куфаль піва маеш. У пачатку 90-х, калі з бараў пакралі ўсе куфлі, піва якраз і налівалі ў паўлітровыя слоікі. А ў большых слоіках прадавалі не толькі віно, а нават і гарэлку. Таму што, вяртаемся ў 90-е, якімі так пужаюць і Пуцін і Лукашенка?
А ў расейскім Іванаве наогул замахнуліся на галоўныя скрэпы. Нядаўна мы распавядалі вам, як іванаўская дзяўчына смажыла шашлыкі і спаліла 3 гаспадарчыя пабудовы. Тады ратавальнікі добра спрацавалі і аператыўна пагасілі агонь. А вось зараз бяда ад пажару магла быць куды большай. Чаму? Бо ратавальнікам у Іванаве забаранілі мацюкацца. І не толькі ў Іванаве, а ва ўсёй вобласці. Там зараз горача не ад агню, а ад абмеркавання загаду нумар 45 Управлення абароны насельніцтва і пажарнай бяспекі. Гэты загад забараняе выкарыстоўваць ненарматыўную лексіку пры абмеркаванні пастаўленых задач. Ці можна мацюкацца пры абмеркаванні іншых праблем? Нічога ў загадзе не сказана. Таксама новаўвядзенне тычыцца спіртных напояў. Іх нельга ўжываць у рабочых памяшканнях. А вось ці можна іх ужываць у іншых памяшканнях або за вуглом, у загадзе нічога не сказана. Жыхары Іванаўскай вобласці вельмі перажываюць, ці не скажацца гэты загад на якасці працы ратавальнікаў. Ёсць жа нейкія расейскія даследаванні, што без мата даўжыня загаду ў расейскай мове павялічыцца ў 1,5 разы, а то нават і больш. На пажары такое нельга дапусціць. І як зараз працаваць? І як жа разумець адзін аднаго? Абураюцца іванаўцы ў каментарах. На гэтым мы з вами развітваемся. Дзякую усім за прагляды, лайкі і каментары. Усяго вам найлепша. Давайте старацца разумець адзін аднаго без мацюкоў. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце лайкі, пішыце каментары, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. Калі ж не, проста глядзіце і распавядайце сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!